Еўрарадыё.FM. Вітаю слухачоў Еўрарадыё, пры мікрафоне працуе Марыя Вайтовіч. Сёння нашыя госці гэта намеснік старшыні Саюза беларускіх пісьменнікаў Усевалад Сцебурака. Дзень добры. Ды спявачка Кася Камоцкая. Добрый день. Паставай да нашай сустрэчы сталі народзіны паэта Анатолія Сыса. Літаральна літаратара няма з намі ўжо 14 гадоў, але прыхільнікі яго творчасці працягваюць азначаць свята. Раней гэта адбывалася ў яго роднай вёсцы. 25 кастрычніка 60-годдзе паэта адсвяткуюць у Мінску. Я нагадаю, што слухаць наш эфір можна на афіцыйнай старонцы еўрарадыё.fm. Таксама сачыце за нашымі стрымамі ў сацыяльных сетках, гэта ў Facebook, Одноклассниках, ВКонтакте, пакідайце свае пытанні. Мы ж пачнем з верша паэта, які зараз многія рэпосцяць пад нагоду ў сваіх соцсетках. Але не кожны з маладых беларусаў ведае, што яго напісаў Анатоль Сыс. Отпустите меня, куропаты, нават з куляю ў галаве, да дзяцей, да жаны, да хаты, як там бацькаўшчына жыве, як там сад мой, абрыдлі сосны, нават камень не ўлежыць ніц, я вернуся, такі ўжо лёс мой, плакаць жвірам з пустых вачніц. Отпусціце мяне да хаты, як жа так, прапусціце ўбу, я да смертухны быў аратым, я ж прашуся не на гульбу, а ў залог вам пакіну кулю і дадому, у журавы, зайду ў двор, абдыму матулю, пацалую, нібы жывы. Так, мы зараз паслухалі гэты верш, і вось маё пытанне, Усевалад, Кася, вось вы памятаеце, калі вы ўпершыню пачулі ці прачыталі гэты верш, якія былі ўражанні тады і як ён успрымаецца зараз? Ну, вы ведаеце, мне, можа быць, прасцей адказаць на гэтае пытанне адразу, бо я не меў знаёмства персанальнага, і мне трапілася ў рукі кніга. І першыя вершы я прачытаў проста не ведаючы флёру, так, да інтэрнэтныя часы, калі ты персанальна чалавекам не знаёмы, і ніхто пра табе пра яго не распавёў, было значна так чысцей успрымаць і прасцей успрымаць. Адкрываеш кніжку і падабаеш ці не падабаеш тэкст, які бачыш. Я не буду хлусіць, відаць, верш першы, які мяне моцна закрануў, гэта быў верш, які не ўтопе яго творчасці, у яго ёсць там добры верш, такі нейкі мне блізкі быў на той час, пачынаўся словамі «Ёсць дзіцятка, прыйдзе ў хату, скажа Толік, і так гляне, на сон можна не чытаць, беларускі праваслаўны малітоўнік» і далей там па тэксце. Вось, а потым памалу я для сябе яго адкрываў, і бадай першую кніжку на добрую палову вывучыў. Яны былі невялічкія тыя зборнікі, і мне упадабалася там значная колькасць твораў. Год на двары стаяў, я не буду хлусіць, недзе там, можа быць, 98, 9, недзе так. Кася. Ну, гэты верш, калі я пачула першы раз, шчыра кажучы, я не памятаю, напэўна, вот за 10 гадоў да таго, як мой суразмоўца казаў, думаю, это был 288 год, напэўна, гісторыкі скажуць лепей, это былі першыя дзяды, яны святкаваліся, святкаваліся, нельга так казаць, яны адзначаліся ля помніка Купалы, і Сыс чытаў шмат сваіх вершаў. Я думаю, што абавязкова ён прачытаў гэты верш. Дзякуй вялікі. Вось наконт успаміну, так, Альгерд Бахарэвіч, так, ён пісаў пра Анатолія Сыса так. З Анатоліем Сысом я бачыўся і гаварыў усяго тройчы, таму не магу сказаць, што насамрэч быў з ім знаёмы. Наша першая размова была кароткая, але змястоўная. На літаб'яднанні крыніцы ў 92-м ён папрасіў прыкурыць ад маёй цыгарэты. Я працягнуў яму запаленую Саюз Аполлоніну, заціснутую паміж пальцаў. Хлопец цярпяліва прамовіў клясік. Так мужыкі не прыкурваюць, так, у арміі сказалі б, што ты мне даеш. Памятаю хамскія выкрыкі Сыса з залі падчас імпрэзаў. Ён абражаў усіх, мужчын, жанчын, знаных пачаткоўцах, вечна хадзіў бухі і быў, напэўна, сапраўдным панкам, у адрозненні ад мяне. Не скажу, што я любіў яго вершы, але 10-15 сапраўды амаль шэдэўры, якія хочацца чытаць і перачытваць. Таксама ўсё ж такі літаратар піша, што ўсё ж такі не абавязкова там любіць яго як чалавека, каб паважаць яго вершы, нешта такое, так?
Таксама вось мастак ды пісьменнік Адам Глобус неяк на адной з вечарын узгадаў выпадак, калі ён у 88 годзе разам з Анатолем Сысом, Владимиром Никляевым, Леонидом Драньком-Масюком і Владимиром Степаненком сабраліся ў адной зале сталіцы, каб вызначыць лепшага паэта Беларусі. Паводле яго слоў, пасля таго, як кожны прачытаў па аднаму свайму вершу, першым паэтам краіны аднадушна быў прызнаны Сыс. І мы не памыліліся, казаў тады Адам Глобус. Так? Тое, што калі паэт памірае і пасля шмат хто з яго атачэння пачынае пісаць нейкія там успаміны, узгадваць яго, так, гэта навіна. Але і не навіна так, што некаторым людзям уласціва дадумляць нейкія вось гісторыі і так далей. Ці былі такія, вось вы яго ведалі, так, Кася? Ці былі нейкія гісторыі, якія, ну, скажем так, што вы чыталі ці слухалі і хацелі сказаць, што ўсё было неправда. І каб двойчы таксама не ўставаць, так, ці можаце вы распавесці нейкія свае ўспаміны, таксама вось якім застаецца Анатоль Сыс вось у вашай памяці? Ну, па-першае, за столом два гісторыка. І я з поўнай упэўненасці скажу, што гісторыі няма. Ёсць толькі інтэрпрэтацыя мінулага, якая робіцца на карысць альбо дзяржавы, альбо асобы. Таму то, што я скажу, это будзе тычыцца толькі майго бачання і майго уяўлення нават пра мінулае. Я не ведаю, ці ты са мной, Сева, згодны тут. Цяпер так. Не, ну правда. Ты разумееш, вот Бахарэвіч, да, он запомніў бздуру канкрэтнейшую, якую не варта ўвогуле, на мой погляд, узгадываць. Таму што это не характарызуе ні асобу, ні час, ні нават не Бахарэвіча. Так што тут я не магу сказаць, у меня вельмі шмат што звязана з Анатолем, тым больш, што так здарылася, што там пачыналі ў беларушчыне так званай. Мы разам адначасова ён в Гомлі, я ў Менску, але потым ён перабраўся ў Менск. Як і любая асоба, якая хоць што-небудзь пакінула, она вельмі супярэчная. Бо іначай все вельмі проста і нічога зрабіць не магчыма. Ну, ў сэнсе, зрабіць магчыма, а это все робіцца, толькі не застаецца. Я не знаю, я магу сказаць только вельмі кранальны эпізод, калі моя мама прыйшла дадому. Это уже было в самыя апошнія часы. Яна прыйшла дадому, у яе за ручкой у кватэры был букет волошек. И моя мама кажет: нифига себе, кто? Чаго мне? Ну, а высветлілася, что это был Анатолий. Он проходил мимо, ему захотелось зрабіць прыемнае. Ну, сапраўды вельмі кранальная гісторыя. Вось, Всеволод, а ну, што дзеля скажаш? праўды, вы ведаеце, я не скажу, што я збіраў там легенды і байкі, але я чуў іх шмат. Вось у літаратурным асяродку, калі прыбіраць там плюсы і мінусы менавіта адносін, баек і легендаў шмат, прытым я разумею так зараз, што Сыс многія з гэтых гісторый па сутнасці сам падмацоўваў, сам быў, скажем, стваральнікам гэтых мітаў. Напрыклад, ну, ёсць такія фрагментарныя ўзгадкі, напрыклад, што там, прыйшоўшы ў музей Богдановича, ён папрасіўся там укласціся на ложак, нібыта паляжаць. Ему кажуць, ну, я вам хочу сказать, не только ён там лежал, так что многие это все нормально, да, все хотели на ложку Богдановича. Казаў, што калі запытаюць, скажы, што брат Богдановича спіць, напрыклад, да? Ці там сын да, Купалы. Вот это прыгожа. Ці хто там, хто я сын Купалы, напрыклад, да? Ці байкі, легенды, якія пашлі ўжо, відаць, не з падачы Анатоля, пра тое, што ён нібыта там забараніў калісьці школьнікам раскопкі на каля роднай вёскі, дзе ішлі там нібыта нейкія працы, якія перашкаджалі, вось, пагражалі гэтаму гарадзішчу, што нібыта ён у часы свайго школьніцтва ледзь не аднаасобна там перарваў вот это нейкія злачынствы. Всеволод, почекайте, ну вы же як археолог і разумееце, што он зрабіў... Разумею, што школьніка ніхто не мог слухаць у той час. Не, я маю на ўвазе, што школьнікам трэба забараняць капаць.
Вы не згодны Не со факт, мной? не факт. А я в этом упэўнена, потому что это парушается. Ну там размова ішла не то, што ён не хацеў капаць, а просто што ён нібыта такі быў свядомы і такі ўжо дасведчаны ў гісторыі, так разумеў вось веліч і значнасць гэтай, скажем так, гэтага помніка археалогіі, што нібыта ён там спыніў раскопкі. Потым нейкія гісторыі пра тое, што ён русіфікаваў там летні не танцпляцоўкі і школы. Я маю на увазе, што фрагменты нейкіх успамінаў яны набывалі флёр вось такі легендарны і суправаджалі яго па жыцці. Прычым ён быў вельмі сам за гэта, і яму падабалася быць у цэнтры ўвагі і менавіта не простым паэтам, пісьменнікам там, да, а падабалася быць чалавекам з такой вот нейкай гісторыі. Ён этой гісторыі нараджаў наразе, а людзі былі гатовыя паўтараць. А што было сапраўды, гэта ўжо вельмі цяжка зараз вызначыць, бо ёсць людзі, якія ўзялі на сябе адказнасць па сутнасці быць вось такімі, ведаеце, праваднікамі гісторыі Анатолія Сыса ў жыццё. Тым не менш, наконт цэнтра ўвагі, так, у 92-м годзе Анатоль Сыс выступаў на басовішча. На Ютубе можна зараз знайсці даволі эмацыйны запіс, дзе ён чытае свае вершы. А публіка гудзе, нібыта на сцэне стаіць нейкая рок-зорка, так. У апошнія гады такую рэакцыю я бачыла бадай, што на канцэртах Лявона Вольскага ці Ляпіса Трубецкога, але калі вось Міхалок паспеў стаць такім нацыянальным героем пры жыцці, хіба што для моладзі, так? Ці вось як вы лічыце, ці паспеў гэта зрабіць Сыс? Я лічу, што яму гэтага не трэба было. Он ведаў сабе кошт і, конечно, он любіў увагу, як і кожны з нас. І навошта выходзіць на сцэну, калі ты такі сціпленькі, правильно? Ось. Але яму не трэба было, он был упэўнены, і шмат хто з асяроддзя лічылі это за самаупэўненасць і нахабства. Я, шчыра кажучы, не лічыла это за нахабства, за самаупэўненасць, конечно, за нахабства не, але мне падаецца, што час вызначае кошт, так скажем. Я папрашу нашага гукача вось прадэманстраваць трошкі, так, як гэта было на басовішчы, каб узгадаць. Жаўнер дзяўчыну хто сябе ставіць дружна, шчыра, шчыльна, як на казбеце не сяўбеял, ганчаўся ўніз не можа, ніхто яго не пакахаў, з пацірам выпілі слёзы, налілі праз краіна і сталі дружна. Шчыра, шчыльна, як на казбеце, на сяўбе. Ну вось мы зараз змаглі вось уявіць, як гэта адбывалася тады, у 92-м годзе. Всеволод, мне здаецца, што гэта вельмі падобна на то, як выходзіў на сцэну Міхалок. Ну вы ведаеце, я скажу шчыра, што тут не пагаджуся, бо мне падаецца, што публіка на басовішчы, там умоўна ўночы разагрэтая як бы эмоцыяй і алкаголем, яна ўспрымала выхад на сцэну чалавека, любога, які выходзіў, вось прыблізна плюс-мінус гэтак жа. Разумееце, вот па мне, канешне, выхад, напрыклад, паэта мог бы быць, канешне, і боль сустрэты цішынёй, насамрэч, ўсё ж такі. Вось, а наколькі гэта бянтэжыла Анатолія ці не, тут пытанне спрэчнае, таму што ён быў паэтам-трыбунам. Ён любіў увагу, сапраўды, тут я пагаджуся, ён ішоў пры магчымасці на сцэну і увагу прыцягваў мяне да сябе. Я не скажу, што ён суперскі чытаў вершы, да, ёсць людзі, якія значна больш, скажем, акадэмічна гэта робяць, значна больш неяк правільна. А я лічу, што суперскі. Але увагу ён прыцягваў. Можа быць, гэтай такой трошкі неправільнасцю, можа з тым, што ён не чакаў той паўзы, цішыні, да, што ён урываўся ў тую прастору. Але ў яго быў вопыт, ён чытаў на палітычных мітынгах рэгулярна. Ён мог у піўнусе за куфлем піва сабраць вот 3 чалавек, якія пры ім, абсалютна незнаёмых, і ім гэтак жа чытануць. То бок, я думаю, ён натуральна ўспрыняў гэтае галёканне, але ці было яно адрасавана менавіта яму як зорцы паэзіі, гэта крэпка спрэчна. Анатоль Сыс прыцягваў увагу, а мы працягнем нашу размову пасля невялічкага перапынку. Маеш спадарожнікавую талерку, у нас для цябе добрая навіна. Ты можаш слухаць Еўрарадыё 24 гадзіны на суткі. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А. Координаты 4,8 градусаў на ўсход, частота 12380 МГц, горизонтальная поляризация, хуткасць плыні 27,5 мегасімвалаў за секунду. Будь на хвалі незалежнай інфармацыі і альтэрнатыўнай музыкі.
Єврорадіо. Новини – наша справа. Вітаю, студыі Ольга Міцкевіч, каротка пра асноўныя падзеі. У мінскім гарадскім судзе пракурор папрасіў прысудзіць анархісту Змітрыю Паліенку 6 гадоў пазбаўлення волі у калоніі строгага рэжыму, залічыць яму час знаходжання ў СІЗА, а таксама прымяніць да яго амністыю мінус год пазбаўлення волі. Па версіі абвінавачвання, вечарам 13 сакавіка у пад'ездзе дома па вуліцы Гурскага Зміцер Паліенка распыліў пярцовы газ у вочы пацярпеламу Алексею Юрыну за тое, што той зрабіў Паліенку завагу наконт курэння ў пад'ездзе. Абвінавачаны сцвярджае, што Юрын ударыў яго ў галаву, а балончык ён выкарыстаў для самаабароны. У лістападзе Александр Лукашенко наведае Аўстрыю з афіцыйным візітам па запрашэнні прэзідэнта гэтай краіны. Пра гэта на прэсавай канферэнцыі сёння распавяла амбасадарка Аўстрыі Алаізія Вергертер. Цытую, дэталі гэтага візіту яшчэ абмяркоўваюцца, пра іх грамадскасць будзе праінфармаваная пазней, дадала амбасадарка. Яна звярнула ўвагу на дынамічнае развіццё беларуска-аўстрыйскага супрацоўніцтва за апошні год. Міністэрства фінансаў ЗША на 1,5 года працягнула частковае прыпыненне санкцыяў супраць прадпрыемстваў дзяржканцэрна Белнафтахім. Гаворыцца, яны прыпыненыя да 26 красавіка 2021 года. Санкцыі, нагадаю, супраць шэрагу беларускіх прадпрыемстваў былі ўведзеныя пасля прэзідэнцкіх выбараў 2006 года. У чарнобыльскай зоне украінская паліцыя затрымала некалькі сталкераў, у тым ліку і замежнікаў. Пра гэта паведамляе ўпраўленне нацыянальнай паліцыі па Кіеўскай вобласці. Каля пераселенай вёскі Терахі былі затрыманы 2 27-гадовыя беларусы. Цяпер ім пагражае штраф. Пералік лекаў, абавязковых для кожнай аптэкі, вынесены на грамадскае абмеркаванне. З адпаведнай ініцыятывай выступіла Міністэрства аховы здароўя, паведамляе нацыянальны прававы інтэрнэт-партал. Ольга Міцкевіч, служба інфармацыі. Еўрарадыё.фм. Сябры, мы вяртаемся ў студыю Еўрарадыё, і зараз я папрашу Касю Камоцкую спець песню на вершы Анатолія Сыса. Песень на вершы Сыса у меня зусім мало, таму што я лічу, што он, дарэчы, вельмі крыўдзіўся. Кажу, ну як ты пішаш на того, на этого, на меня не можешь. Но это настолько самодостатковая поэзия, якая сама по себе гучить, что просто не атрымлівалася яе вбіць хоць в нейкія рамкі мелодыі і ритма, апроч внутренней мелодыі і ритма. Таму я выбрала верш, які самы-самы просты, мне падаецца, у Анатолія. І, может быть, нават яму не ўласцівы, такому, якога мы ведаем, але, в прынцыпе, это яго верш. Надта хочется ў вырай, моя белая лебедь, а ці хочаце вы ў рай? Мне так хочется ведаць, мне так хочется ведать, мне так хочется верить, что вы хочете в рай, моя дивная лебедь. Шэрый восеньскі ветер принесе облачину, сумный восеньскі вечер прийдзе ў вашу хаціну, а за вокнамі шэрань і не ўбачыць прасвету у аблоках у шэрых я расстану без следу. Надта хочется в рай, моя дзіўная лебедь, ляцім з мірам, як з лірай.
Чарада нас приветить, чарада нас приветить, и мой сум не прикметить. Моя белая лебедь, моя сумная лебедь, моя белая лебедь. Ну, где тут той скандаліст? Скандаліста тут няма, і можа верш не надта ўласцівы, як вы кажаце яму, але гэта ваша адна з такіх візітных песень вельмі цудоўных. Дарэчы, трэба адзначыць, што я не ведаючы, хто напісаў тэкст, песню гэту ў свой час вельмі крэпка ўпадабаў. Так, таксама вялікі дзякуй, Кася. Кася, вось вы кажаце, што складана было яго вершы класці на музыку, так? Але ж усё ж такі супраца нейкая была, так? Можаце распавесці, як у чым яна адбывалася, так? Як яна здзяйснялася? Вось і вашы вось такія кантакты менавіта па працы. Ну, напэўна, мы шчыра сварыліся. Так што не, такая... шчыра раптам что-то такое захапляліся, як дурні махалі галавамі. Ну, як клас, а весь астатні час сварыліся. Таму што, ну, это, я кажу, это несуместимо сыс і праца. Нет, сыс і супраца. Ну, это несумяшчальна, і не надо было этого рабіць, але, ну, так скажем, ну, па-перше, мы были маладымі, і мы... Зараз бы я, вот, ну, трымаючы в руках, не ведаючы, а тым больш ведаючы сыса, і трымаючы в руках его зборнік вершаў, я бы его с радостью прочитала, обняла, поцеловала, сказала, классный чувак, просто я счастлива, что я живу с тобой в один час, ну, и все. Так скажем, бо это правда, и это добро, что не сумяшчальна. Это добро, что есть одна поэзия, что есть другая. И іншая рэч, что песня – это самый простый шлях. Вот и все. И тому я разумею, что Анатоль вельмі хотел, каб были написаны песни на ягоны вершы. Любые. Нават самые... Потому что там были спробы у людей написать, ну, думаю, боже мой, лухта нейкая. Ну, конечно, с ревностью нейкая, але все ж таки так, ну, я спадзяюся, троху и объективно. А он все одно радовался. Потому что он, вот это дивная рэч. При такой замкненности поэтичной, дарэчы, она не открытая поэзия, она внутренняя, такая, не ведаю, как сказать. В нее треба углубляться, унатуриваться и так далее. Ничего на поверхні нема. При гэтым, при ўсім, ён был асветнікам. Вот что самое дивное. Для меня осветник – это этот самый элементар, это, ну, то, что надо вот людям прийти, псалтырь, там, принесу, все растлумачу. А тут нифига не тлумачилася. Да? Але вот упарта ішоў з гэтым. Он же ж не тлумачыў. Там, чаму ў гэтай краіне не маю я доль, там песні, якая б народная была сваёй. Чему нема песни? О, полно ж песен. Другой приходит и начинает там спевать радостно, там, Касю ясь, конюшину. И гэтым ён думае, что ён, як сказать, свой народ так звано просвещая, белорасізуе и гэтак далей. А человек приходит наадварот. У гэтай краіне не маю я песни. С адмовай. Але весь час приходит и весь час этим назаляе, так скажем. Тым не менш, вы ўсё ж такі напісалі песню. Мне цікава, калі сыс вось хацеў, каб менавіта вы напісалі, так, песню на ягоныя словы, так? А вы памятаеце ягоную рэакцыю, калі вы ўпершыню там праспявалі? Ясно памятаю. Ну, я хочу сказаць, менавіта я на той час нас было немного. Вось, і таму я даже яго асаблівага выбару не было хацець кагосьці. Таму, ну, ясна, што яшчэ і нейкі такі асабісты прыхільныя адносіны, нейкая сімпатыя. Я памятаю вельмі... А дзе гэта было? Гэта было недзе на кухні, ці гэта было ўжо... Нет, это было в доме літаратара, на столе. Ну, гэта была ж вялікая кухня, для каго? На творчай кухні. То гэта быў для яго сюрпрыз, так? То была нейкая імпрэза, і вы заспявалі. Який сюрприз? Это было такое, что, ну, калі, что я табе принес, вот надруковано, я вот перадруковал. Причем, калі шчыра, я ведаю, паэты вельмі, як сказать, сур'ёзна ставіцца да слова,
якія, ну, так скажем, мусяць быць менавіта такія ў вершах, іначай навошта тогда паэзія. Ну, со мной людзям складана, бо я переставляю слова альбо заменяю на свае. І тут сыс, які бесчас там крычаў, там, не усысаў, сыса, там все такое. Тут он, ладно, хай будзе так ужо. Ладно, хай будзе так ужо. То есть он дазваляў нават меняць словы и заменять их на свои. А это, я кажу, редкий человек, да, на это сгодится. Да. Редкий поэт на это сгодится. Але я кажу не тады, калі ён угаварыў напісаць песню, а тады, калі ён упершыню пачуў песню вось на свае вершы, якія былі ўражанні, памятаеце? Не памятаю. Я памятаю, калі першы раз эту песню пачула ягоная маці. Вот это для мяне было вельмі важна. Было святкаванне вялікае, якраз таки в тым самым доме літаратара, у вялікай зале. Она сидела, она сидела ў першым шэрагу, і я бачила, вот яе ўражанне я бачила. А это самое важное. И для Анатолия это маці была самое важное. И, ну, и для мяне это самое важное было не тое ўражанне, якое песня там на аўтара, суаўтара, а вот менавіта на маці. Дарэчы, вы узгадалі вот цікавы момант. Сапраўды, калі казаць пра вялікія імпрэзы, вось такія, то 30 год таму, вось на 30годдзе была вялікая імпрэза, дзе апрануты ў народную кашулю, вось сыс быў на сцэне, у розных там іпастасях выходзілі людзі, віншавалі, ён сам чытаў, і гэта сапраўды было фактычна 30 год таму. Вот зараз імпрэза, якая прымеркаваная да 60годдзя, гэта такая, ну, вось, может быть, першая вялікая імпрэза, ну, уже без самога юбіляра, але прысвечаная яму, якая ладзіцца, ну, скажем так, на такім дастаткова належным узроўні, бо парадаксальна, што ўсе гэтыя 14 год ўсё адбывалася фактычна вельмі кулуарна, вельмі так сціпла, скажем так, у магчымасцях так, грамадскіх сіл на радзіме Анатоля ў Гарошкаве. І зараз можна сказаць, што мы паспрабуем, канешне, не паўтарыць, бо і задачи такой не стаіць, але зрабіць годную імпрэзу менавіта для мінскай публікі. Бо ось, дарэчы, так радзіму Анатоля, так вёску Гарошкаву нельга, ну, не заўважыць, калі едзеш з Гомеля ў бок Берасця, так? І ў траўні 2000... Лёгка не заўважыць пры такім раскладзе, так? Бо яна стаіць недалёка ад рэчыцы, але гэта не такі торны шлях, куды можна трапіць проста так, скажем, выпадкова. Туды трэба ехаць. І туды даязджалі людзі, якія хацелі трапіць менавіта на радзіму сыса. Это не было месцам паломніцтва, яно не было намоленае, таму што дзяржава не заўважала гэтага, усім было мясцовым уладам глыбока пляваць на гэта. Гэта трымалася на энтузіязме сям'і, сяброў, нешматлікіх, в прынцыпе, прыхільнікаў, якія нешта рабілі для таго, каб вось Саюз беларускіх пісьменнікаў збіраў восень, звычайна, там бусік невялічкі, у яго садзіліся па сутнасці часцяком адны і тыя ж людзі з году ў год. І многія там пабывалі, праўда, усе ў хорошым сэнсе нашыя знакамітасці, хоць па разіку, а некаторыя па 5 і па 7, і з песнямі, і проста з успамінамі, але гэта было кола сяброў. Вось як ёсць, я кажу. І просто, каб сказаць, што людзі прыязджалі, там пакідалі кветкі, ціснулі руку там камусьці з сёстрам. Не, такога не было. І, на жаль, улады мясцовыя рабілі заўсёды такую, ведаеце, зону маўчання вакол персоны сыса. Звярталіся шмат разоў мы, напрыклад, і ў Рэчыцу, там, і ў Гомель, каб правесці штосьці больш маштабнае, больш неяк адэкватна гэта. Знаходзіліся прычыны, як правіла, што ему нас не включена ў навучальны план, універсітэт гомельскі нам пісаў, напрыклад, што вось імпрэза это добра, ён наш выпускнік, ну вот нам, каб за годзікі 2, там, мы б у план уключылі навучальны, тады правялі. І ўсё рабілася на падворку. Вясковая хата, вот уявіце, восень позняя, холодна. Тамара Ціхановна, старэйшая сястра, якая апякуецца хаткай, там, хаткай музеем, усіх сустракала як магла, і просто на вуліцы, вот часам пад ветрам, пад мокрым снегам, людзі, павесіўшы партрэцік там, так, яго рабілі такую, ну, імпрэзу, я б сказаў, ну, досыць сціплую ва ўсіх адносінах, бо гэта рабілася высілкамі канкрэтных людзей кожны год вось такім чынам. Я хочу сказаць, што і добра, што улады не падтрымлівалі. І добра, што на дзяржаўным узроўні няма ніякага ушанавання і выкарыстання. Бо сыса цяжка выкарыстаць з яго тэкстамі. Все можна выкарыстаць. Все можна выкарыстаць, і ўсіх можна адрэдагаваць, і класна знайсці адзін верш. Это, ведаеце, мы там в школе там вучылі такія-то вершы, потом пачынаеш чытаць. Так он же іншыя вершы таксама пісаў. Прабачце, Купалу выкарысталі. І вельмі добра. І вельмі паспяхова.
і выкарыстоўваюць дагэтуль. Ну але чалавечая памяць вельмі кароткая, яна трывае 1-2 пакаленні, і калі гэта не, я не кажу про то, што мусіць быць музей, да, і там бетоном все заліта вакол, але калі яго няма у навучальных праграмах, так, калі яго імя, ну не скажу, што яно там табуіравана, але яно просто так паспяхова забытае, да, умоўна кажучы, то спадзявацца, што вось новае пакаленне беларусаў, так, вот акрамя верша на дзяды будзе там браць кніжку, тым больш просто друкаваную, не чытаць, ну я да таго просто вяду, што да, спаганіць лёгка можна любое імя абсалютна, не толькі там паэта і музыкі і мастака, але тое, што хаця б на лакальным узроўні можна неяк зафіксаваць мінімальна вось гэтую такі, зрабіць, ну у хорошым сэнсе мясцовы нейкі культ. Ёсць прыклад, дарэчы, ён не тычыцца наўпрост Анатоля. Вы ведаеце, на Берасцейшчыне, напрыклад, 10 гадоў праводзіцца мясцовы такі лакальны фестываль у Бярозе «Бабіна лета». Ніна Мацяж была паэтка такая беларуская цудоўная, якая памерла заўчасна досыць, і мясцовая грамада там яе, ну, умоўна адстаяла. У тым сэнсе, што так, яна, можа быць, не грыміць на ўсю Беларусь, але у сваім краі гэта персона, якой ганарацца, якая хаця б прысутнічае там у мясцовай традыцыі. Таму ж Анатолію Сысу, напрыклад, хаця б гэтага магло б на пэўным этапе там ставаць. Мы не варта ляпіць культ адразу, да, бо у нас крайнасці. Ці забыць, ці паставіць манумент вялікі. Я кажу не пра гэта, але пра тое, што годных персон варта, ну, ушаноўваць гучнае слово, памятаць належным чынам. Ну, гэта таксама факт, бо людзі забываюць усё хутка, вы бачыце. І той, хто пра сябе не крычыць, а памерлы чалавек відавочна ўжо гэтага не робіць, той вельмі хутка сыходзіць у нябыт. І вылазяць не таленавітыя, да, а тыя просто, хто гучней заяўляе пра сябе. І вось гэты сумны момант толькі я хацеў адзначыць. Ну, наконт захавання памяці, калі казаць, так, вось як вы лічыце, нешта выдавалася, але на ваше меркаванне, ці шмат вершаў засталося ў шуфляцы? Ну, вы ведаеце, тут таямніцтва нібыта няма. Адносна нядаўна выйшлі вершы, Алесь Беляцкі там займаўся збіраннем, выйшлі вершы там і раннія, і усялякія, але ёсць цікавы момант, што Анатоль Сыс казаў, ну як казаў, ён не губляў фактычна гэтыя вершы, ён іх не хацеў друкаваць. У яго выйшлі 3 зборнікі. Я про это і хацела сказаць, што я лічу, што друкаваць тое, што чалавек сам пакінуў в шуфлядзе, это амаральна. Это не то, што рыхтаваў кнігу і вот не дайшоў. Да. Там вельмі сумніўна у тым сэнсе, што гэтыя рэчы былі, і шытачкі былі. Ну, калі чалавек выдаў 3 кніжкі і як бы не ўклаў гэта, ну, гэта пра нешта, відаць, гаворыць. Таму гэта заўсёды пытанне такое, ведаеце, для гісторыку літаратуры, да, цікава ўсё ведаць. І першыя крамзолі, але наколькі гэта... Ну, я нават не ведаю, калі для гісторыка літаратуры альбо для даследчыка творчасці, як змяняўся творчы почерк паэта, да? Можа быць, але это выдаецца монографіямі у поўным зборы твораў, у апошнім томе. Да, альбо монографіі асобны, які пайшоў там в нацыяналь, хочаш, прачытала. Ну, гэта адбываецца так з усімі, фактычна. Ну, да, поэтому паміраць нельга. Да, таму, але укладзена, той, што хацеў укласці Сыс, яно укладзена. У кніжкі 3 зборнічкі ёсць. Так, у гэтым годзе ўсё ж такі, так, 60-годдзе Анатолія Сыса, ці як ён прасіў сябе называць Анатолія Сыса, так, адбудзецца ўсё ж такі ў Менску, так, ці як атрымалася ўсё ж такі дамовіцца на такое свята, дзе яно будзе праходзіць, у нас засталося не так шмат часу, вось распавядзіце. Вы ведаеце, тут няма ніякіх таямніцаў. Задума была вельмі простая. Вось тое, пра што я казаў трошкі раней, многім людзям цяжка было даязджаць. Многія людзі просто лянуюцца адарваць сябе ад канапы, да, і кудысьці рушыць. Я не кажу ўжо за 300 кіламетраў гарош. Так і халодна, прабачце. І халодна, прабачце. І падумалася, што наша, да, шаноўная мінская публіка, якая ўсё ж таки даходзіць да добра арганізаваных імпрэз, ну, мае права на такую імпрэзу прыйсці. Тут нейкай таямніцы няма. Гэта не рабілася нейкім загадам зверху, не было дамоў у нейкіх куларах. Гэта ўсё просто шукалася пляцоўка адкрытая, якую можна наведаць. Вось, мы просто загадзя запланавалі гэта саюзам, мы абзванілі, запрасілі людзей, якія могуць саспяваць, сказаць, узгадаць, прачытаць верш. І просто шырака далі абвестку. Будзем казаць шчыра, што людзі адгукаліся вельмі пазітыўна, мы нікога не ўгаворвалі. Сярод тых, хто, ну, умоўна кажучы, заявіўся, сярод музыкаў, вось паважаная спадарня Кася, Олег Хаменка, Сяржук Доўгушаў, яны абяцалі музычна падтрымаць, бо ў іх ёсць песні на вершы. Абяцалі дайсці сябры, людзі, з якімі ён пачынаў у тутэйшых, той же Алесь Беляцкі, Віктор Шніп, Сяржук Сыс, Кавалёў. В прынцыпе, ну, дастаткова розныя цікавыя людзі, якія не так часта сустракаюцца на адной пляцоўцы, і гэта тая самая нагода. Прыходзьце, калі ласка, 25 кастрычніка у 18:00, так, у Гатэль Мінск.
канферэнц-зале гатэль Мінск. Я нагадаю, што сёння нашымі госцямі была спявачка Кася Камоцкая і таксама намеснік старшыні Саюза беларускіх пісьменнікаў Усевалад Сібурака. Для вас працавала Марыя Вайтовіч.